Узгадала баба, як девкой была. Сегодня у нас такая лялька, которая лялька два в одном. Лялька-трансформер, лялька-перекрутка, лялька, которая расскажет про жаночую силу, жаночую идентичность, про сувязь усіх жанчын роду и усіх сябровок, которые нас падтрымліваюць. Гэтая лялька два в одном. Называется она «Девка-баба». Што нам трэба, каб яе зрабіць? Ну, спачатку пагуляць у парку, выйсці на шпацыр і знайсці такую палачку. У мяне гэта таполя. Яна такая старая, здаецца, і зусім ужо не жывая. Але я 100 разоў бачыла, як таполя па вясне, размокнуўшы ў вадзе, выпускае новыя парасткі і карэнні. І таму мне вельмі спадабалася і захацелася ўзяць яе на ляльку «Дзеўка-баба». Далей што патрэбна? Белая тканіна, як звычайна, каляровыя сукеначкі для аднае і для другое. Для одной хустка, а для другой волосы на косу. Ну и, конечно, червоные ниточки, которыми мы завязываем усе наши замацаванні. Плюс нешта прыгоженькое, золотая тасьма, аксамітная тасьма и трошки ваты, каб у наших лялек не была пустая голова. Пачынаем. Вось самы вялікі кавалак белой тканіны, ён нам патрэбен, каб агарнуць нашу палочку. Рваць буду моё любимое дзеянне. Люблю так рваць, не рэзаць ножніцамі, каб ляльцы не нарабіць аніякае шкоды. Закручваем, каб ніткі з лялькі не тырчалі з аднаго боку, з другога боку. І потым класічная скрутачка будзе рабіцца. Вось яна такая. О, вось скрутачка ёсць. Зараз трэба яе замацаваць чырвонымі ніткамі. Абкруцілі, абматалі. Вось яна скрутачка гатовая. Зараз нам трэба цэлых 2 галавы. Узялі шматок ваты, адарвалі адзін кавалачак, адарвалі другі, прыкладна аднолькавыя. Сфармуем галаву. А каб яе завязаць, нам трэба будзе яшчэ 2 кавалачкі белай тканіны. Іх будзем складаць па дыяганалі. Гэта будзе ляльчына тулава, гэта галава. Накрылі. І вось ужо відаць, дзе будзе лялечка. Вось яна такая. Агарнём, расправім складачкі. Всё роўненька. Чырвоныя нітачкі ізноў замацуем галаву. А вось куточки хутка стануць руками нашай лялькі, і мы можам іх таксама адразу аформіць. Трошки загортваем куточак у сярэдзіну, загортваем краюшкі, фармуем далонькі і дзе нашы чырвоныя нітачкі, каб ручкі замацаваць. Вось яны. Зараз вузельчик нашу лялечку замацуе. І вось у нас ужо нешта ёсць. Тое самае робім з другога боку. Таксама дыяганальна яго выкладваем. Вось сюды лялечку кладём. І яшчэ кавалачак ваты, который утворыць яшчэ одну галаву. Ох, якая у нас дзіўная будзе лялька сёння. Склалі, падраўнялі і вось так сабралі. Вось яны красоткі і дзеўка і баба разам на адной ляльцы. Зараз трэба іх ужо апранаць, што-небудзь прыгоженькае для іх прыдумаць. Возьмем для дзяўчыны вось такую аксамітную тасьму. Гэта будзе ў яе камізэлька. Дзе наша дзяўчыначка, прыгажунечка? Давай мы табе апранём такую камізэльку. Нібыта мы на кірмаш з'ездзілі, купілі табе абновку, і зараз ты ў нас будзеш красотка. Вузельчыкі, которые на паяснічцы, там, дзе пупавіна, яны сімвалізуюць пупавіну, што лялечка вось такая мае сувязь са сваім нечым родным, са сваёй, можа, матуляй, са сваім родам. Так, ну а што ж у нас будзе прыгожага у жанчыны, которая баба? А у жанчыны, у нашай прыгажунькі, будуць
Адгадайце, што у яе будуць вялікія грудзі. Возьмем трошкі ваты і зробім ёй які-небудзь такі сур'ёзны памер, такі не дзіцячы. Такімі вузельчыкамі збяром. Вось так. Збяром вось так. Абедзве штукі. Такая у нас прыгажосць. І гэту прыгажосць прымацуем да лялькі. Вось такім чынам. Таксама прывяжам чырвонаю нітачкаю. Трэба ж нешта нам апрануць на гэтую прыгажосць. Яна ж не пойдзе галышом па вёсцы. Таму мы возьмем вось такую чырвоную у сэрцайкі тканіначку і зробім ёй якое-небудзь адзенейка. Вось такое. Нашым лялькам зараз трэба яшчэ і спаднічкі. Для дзеўкі возьмем яркую, сонечную, жоўтую спаднічку, а для бабы вось такую стрыманую, багатую у кветкі і ягадкі. Правым бокам будзем класці на твар лялькі, вось такім чынам. І будзем збіраць у складачкі, каб закрыць цалкам усё вось такім чынам, як ліхтарык такі ў нас атрымаўся. Таксама мацуем чырвонай ніткаю. Зараз атрымалася вось так. Сукеначка, камізэлечка. Якая прыгожая лялька. Выдатна, выдатна. Так. Але ў нас жа ёсць яшчэ адна лялька. І таксама ёсць яшчэ адна сукеначка. Вось яна, зараз яе чарга. Таксама правым бачком накрываем ляльку, збіраем у складкі. Перакульваем і фіксуем чырвонай ніткай. Што ў нас атрымалася? А вось што. Вось такая лялька. Адна і другая. Вось. А каб яны перабіраліся, адна ў адну ператвараліся лягчэй, можна падолы іх сукенак злучыць разам. Тады ляльцы будзе трошкі прасцей жыць. Зараз мы гэта і зробім. Нітачка, голачка і пройдземся па падолу. Ну вось, амаль скончылі, але ў нашых лялек яшчэ пакуль не прыбраныя галовы. То трэба іх упрыгожыць. Для той, которая баба, возьмем хустачку. Але хустачку возьмем такую, як сукенка у лялькі-дзеўкі, каб яна памятала пра тое, як яна была дзеўкаю. Ось такая будзе прыгожая, жоўтая, залатая ў яе хустачка. Пакуль наша баба думае пра тое, як яна дзеўкай была, мы дзеўцы запляцём касу. Выходь, дарагая, не саромейся, тут усе свае, зараз мы табе зробім прычоску. Валасы перавяжам у адным месцы, збяром іх разам на нітачку. Тут яны ў нас будуць трымацца. Гэта будзе прабор. Так, прыгоженька. Вось яно як. Ідзі сюды, дарагая. Зараз мы табе замацуем валасы. Вось. Ах ты. О, такая красотка. Якая ж паненка. Вузельчыкам замацавалі валасы, а зараз спляцём касу. Як дзеткам косы некалі пляла, узгадаю. Я таксама зараз думаю, як дзеўкай была, і як бабаю, і як дзетак гатавала, і як дзетак нараджала, і як з імі гуляла ў лялькі. Вось яна, дзеўка, прыгажуня. А вось так бывае, калі трохі сталеюць дзяўчаты і робяцца сур'ёзнымі жанчынамі, але таксама прыгожымі.
І мне гэта лялька нагадвае пра тое, што ў кожнай самай сур'ёзнай, самай сталай жанчыне ёсць у душы ўсярэдзіне тая гарэзлівая дзяўчына, которая яна некалі была. А ў кожнай дзяўчыне, нават самай маладой, самай смешнай, самай такой, можа, неўпэўненай, заўсёды ёсць моц і сіла ад тых жанчынаў сталых, ад жанчынаў з роду, ад жанчынаў сябровак, которые яе падтрымаюць. І вось гэтая лялька пра тое, што у нас у душы ёсць усё, што нам трэба. І мы можам звярнуцца і да свае дзяўчынкі, которой мы былі калісьці, і да тае сталае жанчыны, маці, бабулі, которой, можа, некалі станем ці некалі ў нас была. Вось такая цудоўная лялька. Зрабіце вы яе таксама.